Касалапыя жыхары у лясах пад Віцебскам зноў заўважылі бурых мядзведзяў. Жывёлы трапілі на камеру фотапасткі, якую усталявалі леснікі на тэрыторыі паляўнічай гаспадаркі. Драпежнікі гулялі па полі каля вёскі Сакольнікі Мазалаўскага сельсавета. Спецыялісты нагадваюць жыхарам паўночнага рэгіёна быць асабліва асцярожнымі, наведваючы лес. Если вдруг встретили животное, во-первых, не надо делать резких движений, разворачиваться, убегать ни в коем случае не надо, потому что скорость медведей достигает до 60 км в час. Успокоиться, остановиться и, наблюдая за животным, назад отходить, ни в коем случае не поворачиваться спиной, просто отходить назад. Если вдруг увидели медвежат, поверьте, мама очень близко, и ни в коем случае не надо их гладить, подходить, подкармливать. Это чревато очень серьезными последствиями. Паколькі ў беларускіх лясах прыкметна ўзрасла колькасць мядзведзяў, сёлета ўпершыню ў гісторыі краіны на іх дазволена паляванне. Але рабіць гэта можна толькі пры пэўных умовах. Касалапая застаецца чырванакніжнай жывёлай.